Креатыўнае афармленне і цікавыя назвы страў. З 1 верасня школьнае харчаванне ва ўстановах адукацыі Гомельскай вобласці будзе арганізавана па-новаму. У рацыён навучэнцаў уводзіцца больш за 100 новых страў з рыбы і мяса, гародніны і тварагу. Праведзены ў школах рэгіёна харчовы эксперымент даў станоўчы вынік. Новыя стравы ўваходзяць у рацыён вельмі хутка, спажывальнасць 100%. Технологами Центра по обеспечению деятельности бюджетных организаций районов уже составлены рационы питания. В рационы питания будут введены более 40 новых блюд из мяса, более 38 новых блюд из птицы, более 25 новых блюд из овощей, более 15 новых блюд из творога. Па выніках праведзенага эксперыменту адходы знізіліся на 10-15%. Спажыванне комплексаў павялічылася больш чым на чвэрць. В ходе эксперимента отделом по питанию Гомельского района было разработано порядка 40 фирменных блюд, которые успешно были внедрены, апробированы и пользуются успехом даже в лагерях, которые на сегодняшний день у нас функционируют. Что касается изюминки, наверное, Гомельского района, а возможно и не только, то есть у нас функционирует заказное меню по типу «Шведский стол». Я всегда с удовольствием хожу в столовую, потому что у нас подают очень вкусные блюда. Среди новых блюд я могу отметить мясо по-болгарски. Больше всего я голосовала в анкетировании за рыбные наггетсы, за рассольник и за мясные гнезда. На новое харчаванне пяройдзе каля 380 школ Гомельшчыны. У цэлым змяненне закрануць кожную установу адукацыі рэгіёна ў залежнасці ад вытворчых і тэхналагічных магчымасцяў і ўзроўню падрыхтоўкі персаналу. Больш падрабязны матэрыял аб новаўвядзеннях у школьным харчаванні глядзіце ў нашым наступным выпуску навінаў.